сталі вядомыя каманды, якія прымуць удзел у чэмпіянаце рэспублікі па інтэлектуальнай гульні «Што, дзе, калі» сярод школьнікаў. Папярэдні тур прайшоў на мінулых выхадных. Пуцёўкі ў фінал разыгрывалі адначасова па ўсёй краіне на 22 пляцоўках. На Гомельшыні гэта быў абласны палац творчасці дзяцей і моладзі. У сінхронным туры ўдзельнічалі больш як 150 чалавек з усёй вобласці. 27 каманд у трох узроставых катэгорыях прадставілі паўтара дзясятка мацнейшых клубаў рэгіёна. Галоўным было набраць як мага больш ачкоў. Пасля гульняў выніковыя лічбы кожная вобласць накіравала ў Мінск, дзе вынікі сумавалі і выбралі 40 лепшых каманд краіны. Ну, асобна радасна з нашых гамельчан, потому што вот у мяне поўныя рукі дыпломаў. Это наша рэгіянальная, то есть во всех возрастах и школьники, и ювеналы, и дети, во всех возрастах первое место заняли гамельчане. Теперь главная задача сейчас – готовить старших к участию в чемпионате республики, в своем возрасте готовить младших в своем возрасте, то есть обычная наша, обычная тренерская педагогическая работа. Сярод 426 каманд з усёй рэспублікі дзве гомельскія каманды «Уладар авечак» і «Тыгры» ў лінейку аказаліся ў ліку мацнейшых. Таму ўжо зараз арганізатары бачаць Гомельшчыну сярод лідараў фіналу, які пройдзе ў красавіку гэтага года.